Задумваліся калі-небудзь, чаму мы ўвесь час кудысьці спяшаемся? Ну, быццам это проста частка нашай натуры. Вось сёння мы і паглыбімся ў адну старажытную мудрасць, якая разбірае, мабуць, адну з самых асноўных чалавечых рыс, вось гэтае вось непераадольнае жаданне спяшацца. І гэта, ведаеце, не проста нейкая прыгожая метафора. Не. Гэта вельмі глыбокі аналіз чалавечай прыроды. Ідэя ў тым, што вось гэты імпульс да хуткасці – гэта не тое, чаму мы вучымся. Гэта нешта, што ўплецена ў саму нашу сутнасць, у нашу, так бы мовіць, прашыўку. Так, гэтая прыроджаная схільнасць да спешкі – гэта не абавязкова нешта дрэннае, не загана. Але гэта вельмі магутная сіла. І калі яе не трымаць пад кантролем, яна можа вельмі лёгка збіць нас з правільнага шляху. Вось, напрыклад, вядомы каментатар Карана Алама Табатабаі. Ён тлумачыць гэта прыкладна так. Для многіх з нас паспяшлівасць так глыбока ўкаранілася ў характары, што каб з ёй справіцца, патрабуюцца свядомыя, пастаянныя намаганні. Гэта не тое, што адбываецца само па сабе. Дык як жа нам навучыцца кіраваць гэтай сілай? Імам Алі ў сваёй знакамітай працы «Нахдж аль-Балага» у мудрасці пад нумарам 363 прапануе нам, я б сказаў, надзвычай дакладны інструмент для дыягностыкі. Ён вылучае такі асаблівы від неразважлівасці, які называе арабскім словам «хурк». І гэта не проста, ведаеце, памылка. Не, гэта фундаментальны, глыбінны пралік у меркаваннях. І вось у гэтага стану, кажа ён, ёсць две вельмі выразныя прыкметы. І вось што тут сапраўды ўражае, гэта ідэальная сіметрыя этой неразумнасці. Разумееце, памылка не толькі ў тым, каб спяшацца, але і ў тым, каб зацягваць. Гэта як два бакі аднаго медаля, две крайнасці адной і той жа заганы, нездольнасці адчуць правільны момант. Давайте разбером гэта крыху падрабязней. Так, спачатку небяспека заўчасных дзеянняў. Калі мы бяжым наперадзе паравоза. І гэта праяўляецца ў некалькіх ключавых сферах жыцця. Перад намі 5, я б сказаў, крытычна важных галін, дзе вось такія заўчасныя дзеянні амаль заўсёды прыводзяць да дрэнных вынікаў. І тут цэлы спектр, ад падазронасці ў думках і аж да забаронанага зарабку. Вось, напрыклад, паспешлівасць у думках. Яна вельмі хутка ператвараецца ў падазронасць, прымушаючы без ніякіх доказаў думаць пра іншых самае горшае. А паспешлівасць у маленні можа прывесці да таго, што чалавек папросіць сабе на шкоду. Як у вядомай гісторыі Нумана ібн Харіса, які ў парыве гневу памаліўся пра ўласную пагібель і атрымаў тое, што прасіў. Ці, напрыклад, паспешлівасць у прамове. Вось як у выпадку з прарокам Юсуфам, які папрасіў аб ласцы, але ў зусім непадхадоўны момант. І гэта прывяло да нечаканых сур'ёзных цяжкосцяў. Гэта проста выдатна паказвае, як адзін паспешлівы сказ, сказаны не ў той час, можа кардынальна змяніць лёс. Паспешлівасць у меркаваннях – гэта не менш небяспечна. Паглядзеце на гісторыю Сухайла ібн Амра. Ён выглядаў як вораг. Але цярпенне ўдачынення да яго дазволіла яго ж невераятнаму красамоўству пазней выратаваць усю суполнасць Меккі ад адступніцтва. Гэта ж невераятны урок, правда? Тое, што сёння здаецца пагрозай, заўтра можа стаць найважнейшым рэсурсам, калі, канешне, хопіць мудрасці пачакаць. А вось класічная гісторыя пра паспешлівасць у зарубку. Імам Алі хацеў заплаціць аднаму чалавеку 2 дырхэмы. За простую працу, проста папільнаваць яго коня, пакуль ён моліцца. Але чалавек, ён проста не змог дачакацца. Вырашыў, што хутчэй будзе взяць самому. Ён скраў аброць коня і проста уцёк. І вось тут самая сутнасць. Той чалавек прадаў скрадзеную аброць на рынку, роўна за 2 дырхэмы. За тую ж самую суму, якую ён атрымаў бы цалком законна праз лічэныя хвіліны. Яго паспешлівасць не прынясла яму ні капейкі больш. Яна проста ператварыла законны дазволены заработак у забаронены. Добра, пасля ўсіх гэтых гісторый можна падумаць, што хуткасць гэта заўсёды дрэнна. Але не, зусім не. Урок зусім у іншым. Сапраўдная мудрасць – гэта не быць заўсёды павольным. Гэта ведаць, калі трэба дзейнічаць хутка і рашуча.
Таму што вось у такіх сітуацыях хуткасць – гэта ўжо не паспешлівасць, гэта дабрачыннасць. Зацягаць з пахаваннем, з вяселлем дочкі, з выплатай доўгу, з малітвай, з дапамогай. Вось гэта і была б сапраўдная, непапраўная памылка. Такім чынам, да чаго мы прыходзім? Сутнасць не ў нейкім простым правіле, кшталту «хутка – гэта дрэнна, а павольна добра». Не, сапраўдны выклік, сапраўдная мудрасць, яна значна танчэйшая. Сапраўдная мудрасць – гэта, па сутнасці, аваладаць мастацтвам таймінгу. Гэта ўменне распазнаць той самы, адзіны правільны момант для дзеяння. Не раней і не пазней. Вось гэтая аналогія з фермерам, які збірае садавіну, яна тут ідэальная. Мудры чалавек дзейнічае менавіта так. Ён не зрывае плод, калі той яшчэ зялёны. Але ён і не чакае, пакуль той пачне гніць на галінцы. Уся справа ў дакладнасці. Дзейнічаць трэба, кіруючыся не імпульсам, а ясным разуменнем моманту. І вось роздум над гэтым пытаннем, у які момант у жыцці трэба было паспяшацца, а ў які, наадварот, запаводзяцца, гэта, напэўна, і ёсць першы крок. Крок да таго, каб ператварыць гэтую старажытную мудрасць у практычны інструмент. Інструмент для прыняцця рашэнняў, прама тут і цяпер.